Алесь Бачыла, я прыйшоў да цябе, чытает ученица 9 класса Десятникова Ксения. Як гаротная память сгушчается вечер, над землей догорая зарой небокрай. Я прыйшоў да цябе на сустрэчу, як тады я гукаю здалёк, сустракай! Сиротливо змаўкае вясёлае слово, что так часто гучало табе по вясне, на якое ты бегла ў хусцінцы шаўковай, сустракаць пасля кожнага бою мяне. Нават сіняму небу не хочацца, з жалем, ты іх запальваць вайной патушаных зор. Помніш, мы ў партызанах кастры раскладалі, раскладаю я і той жа зыркі касцёр, і шугаюць у цёмную высь, як арэлі, іскры зоркі нядоўгага шчасця майго. Як ён грэў нас тады, калі разам сядзелі, як не грэе цяпер ён мяне аднаго. Ціхне ноч, што да гора людскога глухая, над магілою брацкай гусцее смуга. Я стаю і маўчу, мой касцёр затухае, і на сэрца, як попел, кладзецца туга.